Што рэалізацыя мірнага пляну ЗША азначала б для Беларусі, чаго дамагаюцца крытыкі Ціхановскай, хто выйграе ад адкрыцця межаў і што прынясе бюджэту новы раунд барацьбы з дармаедамі. І ў чым галоўная інтрыга прадмовы ў Варшаве. Добры дзень, з вами Ганна Соусь. Гэтыя ды іншыя падзеі тыдня абмяркуем у жывым эфіры Піку Свабоды з прадстаўніцай аб'яднанага пераходнага кабінету ў эканамічных пытаннях Алізай Рыжычэнкай і былым палітвязням Мікалаем Дзядком. Яны далучацца да нашага жывога эфіру неўзабаве, а пачну я з галоўнай навіны дня, якую шырока абмяркоўваюць у свеце. Гэта мірны плян, прапанаваны прэзідэнтам ЗША ў краіне і Расіі дзеля заканчэння вайны. Плян прадугледжвае прызнанне Крыму, Данеччыны, Луганшчыны дэ-факта расійскімі, а Херсоншчыну, Запарожжа замарожанымі на лініі сутыкнення. Плян прадугледжвае адмову Украіны ад інтэграцыі ў НАТО, скарачэнне яе войска і правядзення выбараў праз 100 дзён пасля падпісання мірнай дамовы з Расіяй. Што рэалізацыя гэтага пляну азначала бы для Беларусі, я запыталася перад нашым эфірам амерыканіста, дарадцу агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва Антона Пянькоўскага. Мы бачым, што па тых звестках, якія сталі публічнымі, што Злучаныя Штаты прынялі стратэгію пэўнага ціска і, магчыма, нават сказаць, пэўнага гамбіта адносна еўрапейскай бяспекі, то бок Украіна мусіць пайсці на саступкі дзеля больш вялікай гульні у еўрапейскай бяспекі, дзеля таго, каб даць пэўны час еўрапейскім партнёрам НАТО адбудаваць собственную інфраструктуру бяспекі. Але ж адначасова у гэтым плане ў гульні не згадваецца Беларусь, і мы меркавана можам сказаць, што Крэмль, хутчэй за ўсё, атрымае яшчэ больш кантролю над тэрыторыяй Беларусі. Адначасова тут у нас з'яўляецца два варыянты. Альбо з рэжыму Александра Лукашэнкі будуць паступова здымацца санкцыі і адмяняцца ціскі. Такім чынам Крэмль можа атрымаць пэўную палёгку на беларускім накірунку. Альбо Лукашенко зноў апынецца самым плохим парнем ўсходняй Еўропы, ён зноў апынецца яшчэ большай ізаляцыі, чым Расія. І такім чынам у Крамля на пэўны момант можа атрымацца значна больш механізмаў паглынання беларускага суверэнітэту. І, як мы бачым, зараз Злучаныя Штаты не настроеныя неяк рашуча адстойваць усе пункты украінскага суверэнітэту, незалежнасці і тэрытарыяльнай цэласнасці у параўнанні з Беларусю, дзе тыя ж Злучаныя Штаты заўсёды паводзілі сябе значна больш павольна. Мы можам казаць, што Беларусь можа апынуцца у вельмі складаным геастратэгічным стане. Той план, які мы назіраем зараз, ён ставіць пад пагрозу суверэнітэт Беларусі ў бліжэйшыя гады, нават уздымаючы пытанне паглынання Беларусі Расійскай Федэрацыі ў бліжэйшыя гады. Ну, такое меркаванне амерыканіста Антона Пянькоўскага. Мы працягнем сачыць за гэтай тэмай, за рэакцыямі расійскага, украінскага боку, а таксама якім чынам гэта можа тычыцца Беларусі. А да нас далучыліся прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінету ў эканамічных пытаннях Аліса Рыжычэнка. Добры дзень, Аліса. Вітаю. І былы палітвязень Мікалай Дзядок. Добры дзень. Прывітанне. Мы ў жывым эфіры, задавайце пытанні нашым гасцям, каментуйце, націскайце на званочак, калі гэта бяспечна для вас, тады нашу размову зможа бачыць як мага больш людзей. Сёння крытыкі Святланы Ціхановскай сабраліся на так званы сход неабыякавых у сейме Літвы. Сярод арганізатараў выканаўца старшыні народнай грамады Яўген Вільскі, таксама ўдзельнічае палітык Георгій Дзмітрук, на сходзе прысутнічалі літоўскія палітыкі і палітолагі. Карэспандэнт Свабоды цяпер там знаходзіцца. Пазней на сайце Свабоды будзе рэпартаж пра гэта. Ну, гэта ўжо другі сход неабыякавых. Першы адбыўся ў Варшаве, сёлета ў чэрвені. І сёння мяркуецца аб'явіць аб стварэнні, называецца это, беларускай нацыянальнай кааліцыі, якую хочуць зацвердзіць як пераходны орган
стратэгічнага кіравання як прадстаўніцтва беларускага народу. Аліса Мікола, Аліса, давайте вы першыя адкажыце, які патэнцыял вы бачыце ў арганізацыі крытыкаў лідаркі дэмакратычных сілаў Святланы Ціхановскай, і ці варта ёй, яе камандзе прыслухоўвацца да нязгодных, ну, як яны сябе называюць? Ну, па-першае, кааліцыя нязгодных, якія прадстаўляюць некалькі чалавек у Беларусі. Першае пытанне, каго яны прадстаўляюць? Таму што на сёння, наколькі я ведаю, прадстаўнікі розных партый ніяк не паўплываюць на сітуацыю ў Беларусі. У них няма ніякага кантакту з беларускім грамадствам, якое знаходзіцца ў краіне. І таму тут першае пытанне, чаму гэтыя людзі, якія называюць сябе як прадстаўнікамі беларускага грамадства, не ўдзельнічалі, напрыклад, у выбарах у Коордынацыйную раду, калі там парог удзельнікаў як і арганізаваць сябе як фракцыі зарэгістраваць, патрэбна толькі 300 галасоў і гэтак далей. На сённяшні дзень адказ я ад некаторых прадстаўнікоў, напрыклад, партыі Грамада, чула, што гэта небяспечна. Небяспечна для выбаршчыкаў, небяспечна для чальцоў іх партыі і гэтак далей. Але сёння такія умовы. Так, яны зусім небяспечны. Ні для мяне, ні для Святланы, ні для чальцоў партыі і гэтак далей. Але ты либо прымаеш гэтыя умовы гульні, либо не ўдзельнічаеш у гульне. Таму вот ёсць вялікае пытанне, каго прадстаўляюць гэтыя людзі. Гэта першае. Другое, яны могуць абвяшчаць сябе кім заўгодна, нейкім стратэгічным цэнтрам ці органам і гэтак далей. Пусть яны нешта робяць наконт таго, ці патрэбна Святлане чуць іх галасы. Мы заўсёды адкрытыя, і Святлана Ціхановская заўсёды адкрыта да дыялогу. Іншае пытанне, што гэтыя людзі не ідуць на дыялог. І таму тут павінны, не павінны, мы заўсёды адкрыты, каб чуць іншыя галасы, каб іншыя людзі, нейкія арганізацыі прымалі ўдзел, і мы рабілі працу разам дзеля таго, каб прайзашлі змены ў Беларусі. Таму што на сённяшні дзень мы маем адзінага ворага, гэта рэжым Лукашэнкі. Мы не вядзем барацьбу з іншымі людзьмі, якія таксама хочуць дэмакратызацыі ў Беларусі. І гэта вялікая памылка, калі мы пачынаем спрачацца паміж адзін аднаго унутры дэмакратычных структур. Таму гэта мой адказ, што мы заўсёды адкрыты да дыялога, але іншыя людзі не бачаць у гэтым сэнса, і таму гэта больш пытанне да іх. Мікола, і ваше меркаванне, вы ўжо больш за 2 месяцы на свабодзе. Наколькі я ведаю, вы разабраліся ўжо ў тым, што адбываецца, як адбываецца, розных прадстаўнікаў дэмакратычных сілаў, хто крытыкі Ціхановскай, хто прадстаўнікі не крытыкі Ціхановскай. Якое ваше стаўленне? Ну, наконт мяне чуваць? Так. Прабачце, я просто сам не чуў голас. Так. Наконт сходу неабыякавых, у мяне меркаванне такое, што гэта, в прынцыпе, тыповая досыць дынаміка для палітычнай эміграцыі. У палітычнай эміграцыі вельмі сціснутыя мажлівасці, невялічкая колькасць патэнцыйных прыхільнікаў і таксама, на жаль, невялічкая колькасць рэсурсаў. Разгарнуцца няма дзе, а людзей, якія маюць палітычныя амбіцыі і жадаюць штось рабіць, неяк сябе праявіць, вялікая колькасць. З гэтага атрымоўваюцца вось такія сітуацыі, як зараз, калі з'яўляецца апазіцыя да апазіцыі. То бок я тут не бачу сапраўдных ідэалагічных супярэчанняў між гэтымі двума групоўкамі. Я бачу хутчэй псіхалагічнае тлумачэнне, то бок людзі, якія збіраюцца на гэтыя сходы, змагаюцца супраць Святланы Ціхановскай, зацята, больш зацята, на жаль, чым супраць рускага свету і лукашызма. Імі хутчэй кіруе. Я не веру, што гэта, як кажу, там все агенты КДБ муцяць. Не, абсалютна. Я думаю, гэтымі людзьмі кіруюць асабістыя матывы. Яны лічаць, што яны не занялі тое месца, якое мусілі б заняць у беларускім палітычным эстэблішменце ў эміграцыі. А так я цалкам вітаю любыя сходы беларусаў,
неабыякавых, асабліва беларусаў, хай яны збіраюцца, хай яны думаюць, як нешта рабіць. Але хацелася б, каб яны збіраліся не супраць іншых неабыякавых беларусаў, а супраць рэжыму, супраць Лукашэнкі. Таму я думаю, што нічога насамрэч сур'ёзнага і небяспечнага, прынамсі для кабінета Святланы Ціхановскай ад гэтага не будзе. Досыць тыповая, зноў жа паўтаруся, сітуацыя для міграцыі, калі мы паглядзім белую міграцыю, там кубінскую міграцыю. Все тое самае збіраюцца, стараюцца структуры з громкімі назвамі, якія вельмі рашуча абвяргаюць словы адзін аднаго, абвінавачваюць адзін аднаго ў усялякіх смяротных грэхах. У гэтым плане офіс Святланы Ціхановскай яшчэ крышачку трымаецца, не крышачку, а нармальна, досыць годна сябе паводзіць. Прынамсі, я за гэтыя 2,5 гады не чуў, каб яны кагосьці абазвалі КБшнікам, які працуе на рэжым, альбо заклікалі змагацца супраць іншых дэмакратычных сілаў. За гэта ім, канешне, вялікі плюсік. Мы ў жывым эфіры абмяркоўваем галоўныя падзеі гэтага тыдня. 20 лістапада Літва адкрыла 2 памежныя пераходы, якія былі закрыты 29 кастрычніка. Прычынай закрыцця, нагадаю, сталі масавыя прылёты ў Літву з боку Беларусі паветраных балёнаў з кантрабандай. Карэспандэнты «Свабоды» выехалі на мяжу і апыталі людзей, якія першымі перайшлі беларуска-літоўскую мяжу. Давайте паслухаем. 20 лістапада Літва адкрыла 2 памежныя пераходы, якія закрыла 29 кастрычніка праз масавыя прылёты балёнаў з кантрабандай. Мы на 2 страны живем. Мы из Беларуси, но у нас и недвижимость осталась и в Литве. Передвигаться было очень сложно в последнее время, поэтому рады, конечно, что сказать. Я от души обрадовался, потому что народ-то ни при чем. На пытанне, хто вінаваты ў закрыцці межаў, людзі адказвалі так. Но я не думаю, что это вина литовского правительства. Наверное, какой-то указки, наверное. Так не может быть. Это школьнику понятно, что это во вред не только всем, Литве и Беларуси, но это простым людям передвигаться нет возможности никак. Я не политик и в это дело не лезу. Я не могу даже ответить на это. Я не знаю даже, какие причины. Што трэба змяніць, каб межы не закрывалі? Жить, как и раньше жили. С соседями надо дружить, а не конфликтовать. Это же жизнь, это же так надо, чтобы договорились. Всегда жили в мире, всегда было хорошо. И работали, мы сами там работали, и у нас много контактов с литовцами. Мы всегда жили в мире и никогда ни с кем не конфликтовали. Я бы очень рада была, чтобы мы были выездные и въездные во все страны мира. Паводле літоўскага ўраду забароны на мяжы знялі, калі знікла рызыка ад балёнаў з кантрабандай. Іх стала значна менш. Мы пачулі рэакцыі звычайных людзей. Мікола, як бы вы ацанілі, чаго дамагліся абодва бакі, афіцыйная Вільня, улады Беларусі? Ведаеце, па-першае, мне вельмі адгукнуліся словы простых людзей о том, што мы хочам жыць у свеце без межаў і паўсюль ездзіць. Я просто хацеў бы так падсвяціць гэты момант, сказаць, што насамрэч няхай усе палітыкі па ўсім свеце трымаюць гэта ў галаве, таму што рэальна гэта межы уяўныя нацыянальных дзяржаў, гэта абсалютна непатрэбныя для простага чалавека рэчы, звычайна, і хацелася бы, каб іх не было, і всім будзе зручней, і не будзе вось гэтых падзелаў, якія толькі дадаюць незручнасці людзям, а асабліва людзям з невялікім прыбыткам, бо чалавек з вялікімі грашыма, ён якраз таки не так пакутуе ад закрыцця межаў, правда? Наконт таго, хто каго перамог, тут вельмі заблытаная сітуацыя. З самага пачатку, наколькі я мог прасачыць храналогію, зменшылася колькасць балонаў, зменшылася фактычна да нуля колькасць незадакументаваных мігрантаў, якія перасякалі мяжу. І тут літоўскі бок кажа, мы тады на 10 дзён раней, прабачце, адчынім мяжу. Яны ее адчыняюць. На наступны ж дзень ізноў закрываецца віленскі аэрапорт з-за гэтага балона. І тут жа паведамленне аб тым, што не хоча Беларусь выпускаць літоўскія фуры, якія на штрафстаянках стаяць. І кажа, мы патрабуем сустрэчы на ўзроўні МІД, МЗС. Вось. А ўжо была рэакцыя на ўседы на гэты конт. Ён кажа, што не трэба зрабіць гэтага трагедыю. Паглядзім, можа яшчэ і не ў гэтым прычына, невядома, чаму гэтыя фуры не выязджаюць. То бок тут у мяне было, я насамрэч крышачку заблытаўся нават,
у матывах і прычынах паводзінаў беларускага боку, бо у цэлым наш беларускі рэжым, наколькі я магу судзіць, ён можа колькі заўгодна кідаць уласных грамадзянаў, колькі заўгодна іх падманваць, але што датычна замежных ігракоў, то яны рэальна стараюцца больш-менш выконваць свае абавязкі і рабіць тое, аб чым было дамоўлена. Так? Дамоўленасці выконваць, гэта такая, відаць, замежнікамі, гэта такая фішачка Лукашэнкі, наколькі я магу судзіць. Так? А тут раптам такая сітуацыя, калі, прабачце, кідалава, прабачце за сленг, на роўным месцы. Таму я бы сказаў так, што зараз, канешне, ход за Літвой. Калі Беларусь насуперак, рэжым дакладней будзе правильно сказаць, насуперак дасягнутым дамоўленасцям падманула і не выпускае гэтыя фуры, то зараз, канешне, чаканне, што можа зрабіць Літва, колькасць дзеянняў у іх досыць абмежаваная, зноўку закрываць мяжу, гэта, канешне, будзе вельмі такі дзіўны ход, незразумела пакуль хто ад гэтага больш церпіць, ёсць розныя меркаванні. Але наконт таго, чыя перамога, я схіляюся пакуль што нічыя, але усе чакаюць хода ад Літвы. Аліса, давайте паглядзім на закрыццё, на адкрыццё мяжы з эканамічнага пункту гледжання, хто найбольш пацярпеў, а хто найбольш выйграў. На сённяшні дзень складана казаць, хто пацярпеўшы ў гэтай сітуацыі, таму што з эканамічнага пункту гледжання для ўсіх бакоў вельмі важна, каб мяжа заставалася адкрытая. Таму што як і з літоўскай старонцы шмат фірмаў пастрадалі ад гэтага, тым больш лагістычныя кампаніі, со стороны Беларуси таксама ёсць эканамічныя страты. І тут нельзя казаць, што менавіта толькі Літва пастрадала ці Беларусь. Тут абодва бока имеюць, так скажем, карты ў рукаве і хочуць, каб гэтыя эканамічныя стасункі і адкрытая мяжа заставалася, і эканамічныя стасункі працягвались паміж, напрыклад, тымі рэгіёнамі, якія знаходзяцца каля мяжы. Таму гэта вельмі складана сказаць, хто ад гэтага выйгрывае ці праігрывае ў гэтай сітуацыі. Абодва бакі захавалі твар. Такое меркаванне ў інтэрв'ю «Свабодзе» выказаў літоўскі палітолог Віцис Юрконес. Давайте послухаем. Думаю, что можно очень просто сказать, если упрощенно, что мы вернулись к ситуации, которая была месяц тому назад по поводу границы, то есть она будет открыта. А по баллонам тоже мы видим, что очень большое их сокращение, то есть сигнал был точно услышан. Так что обе стороны могут сказать, что так мера закрыть границу сработала, так и контрмеры, по поводу которых были введены, они тоже сработали. И, в принципе, обе стороны могут говорить, что сохранили лицо. Режим думал, что Литва, белорусский режим, что Литва точно границу не закроет, что это какая-то бравада, потому что цена этого довольно велика. Мы видели, что закрытие границы было больно, то есть только взять истерические высказывания Лукашенко, было очевидно, что это болезненно восприняли, но они очень быстро придумали контрмеры и так далее. И очевидно, что Литве не может быть закрытие границ единственной мерой. То есть это один инструмент, хотя говорили и про новый пакет санкций, говорили и про международную отказность. Так что я уверен, что из этой ситуации Литва выйдет и с тем, что будет больше предложений по поводу возможных мер воздействия, реакций, если ситуация будет повторяться, потому что никто не может гарантировать, что баллоны не появятся опять, что это не будет каким-то предметом шантажа и так далее. И, конечно, у Литвы, что еще появилось, дополнительных аргументов по поводу гибридной атак. Конеса можна пачытаць на сайце «Свабоды», а на гэтым тыдні ў панядзелак былі адкрытыя два памежныя пункты на беларуска-польскай мяжы. У чацвер стала вядома пра вызваленне двух палітвязняў каталіцкіх святароў Генрыха Калатовіча і Анджэя Юхневіча.
Нядаўна Беларусь наведаў кардынал Кляўдзія Гуджэроці, і ён сустракаўся з Лукашенко. І вызваленне Калатовіча і Юхневіча – гэта вынік дыпламатыі Ватыкана, фактычна паведаміла Канфедэрацыя каталіцкіх біскупаў Беларусі. Давайте паслухаем каментар Тэля Гені, прадстаўніца аб'яднання «Хрысціянская візія» Натальи Василевич. Ну, я б хотела подкрэсліць, што Ватыкан гэта не адзіны суб'ект, які ўдзельнічаў у працэсе вызвалення ксяндзоў, і, магчыма, яшчэ нейкай групы палітвязняў. Я думаю, што вызваленне на ксяндзах не скончыцца, што до конца года павінны быць яшчэ вызваленні. Вось, трэба ўлічваць таксама, што і ксёндз Акалатовіч, і ксёндз Юхневіч, яны з'яўляюцца палякамі па сваёй нацыянальнасці, па паходжанні. Таму польская дзяржава, якая і за сітуацыю ў касцёле рымска-каталіцкім у Беларусі сочыць уважліва, і за польскай нацыянальнай меншасцю, таксама актыўна ўдзельнічала ў адвакатаванні вызвалення гэтых ксяндзоў, і мы бачым, што цяпер гэта таксама па часе супала не толькі з прыездам папскага легата кардынала Клаўдыя Гуджэроці, які блізкі з Лукашэнкам, у якога сяброўства нават такое ёсць з Лукашэнкам, і ён з Лукашэнкам сустракаўся і відавочна падымаў пытанні зняволеных святароў, але таксама і адкрыццё памежнага пераходу паміж Беларусю і Польшай сваю ролю выканала, і магчыма, што без гэтага адкрыцця вызвалення таксама не было. Але, як бачым, па паведамленні каталіцкага касцёла, канферэнцыі каталіцкіх біскупаў, звяртаецца увага таксама і на працэс перамоваў паміж Беларусю і Злучанымі Штатамі Амерыкі і прызначэнне спецпасланніка Коула. Я думаю, што таксама было адной з дэталяў вось гэтай мазаікі, якая ў выніку прывяла да вызвалення. Ну, як стала вядома, што святароў адразу вывезлі за мяжу, цяпер яны знаходзяцца ў Ватыкане, калі змогуць вярнуцца ў Беларусь, што іх чакае далей, пакуль невядома. А сам кардынал Кляўдзія Гуджэроці, які нядаўна сустракаўся з Лукашэнкам, у інтэрв'ю Ватыкан Ньюс сёння назваў вызваленне каталіцкіх святароў канкрэтным плёнам дыпламатыі, якая ніколі не зачыняе дзверы. Мікалай, як вы мяркуеце, наколькі звязанае адкрыццё мяжы беларуска-польскай 2 дадатковых пунктаў і вызваленне святароў, і чаму Анджэй Пачубут все яшчэ за кратамі? Ой, ведаеце, гэта вельмі складана каментаваць, бо мы не ведаем, што там на ўме ў гэтага рэжыму, акрамя іхняй агульнай інтэнцыі выжыць любым коштам. Таму я ўсё ж такі мяркую, што вызваленне вялікай групы людзей, таксама у тым ліку палякаў, яно яшчэ наперадзе. Я вельмі спадзяюся, што яно адбудзецца хутка. Я не думаю, што, калі так спрашчаць, адкрытую мяжу абмянялі на 2 вызваленых святароў. Я думаю, гэта адзін толькі з крокаў, проста што святары ішлі па іншым трэке, па ватыканскім. А тут яшчэ асобны трэк ёсць польскі. І калі адкрылася гэта, аб гэтым я, дарэчы, казаў на сваім мінулым стрыме, таксама узгадваючы прызначэнне Джона Коула, улічваючы, дзе ён працаваў раней, ён досыць добра сябе зарэкамендаваў падчас сваёй працоўнай кар'еры у якасці перамоўшчыка з складанымі партнёрамі, у якасці чалавека, якога пасылаюць на тыя месцы, дзе трэба тушыць пажары. У прыватнасці он прадстаўляў інтарэсы групы пацярпелых ад тэхнагеннай катастрофы ў Бхупале, Індыя, у 1984 годзе, дзе пацярпела да 500 000 чалавек, а 16 000 памерлі ў першыя 2 тыдні, калі была вялікая уцечка з пестыцыднага заводу. Вось, ён тады прадстаўляў іхнія інтарэсы, і таксама шэраг іншых у яго вельмі складаных справ. Яго назначылі, і хутка пасля ягонага назначэння адчынілі мяжу. Я думаю, што гэта хутчэй за ўсё взаемазвязана з тым, што у бліжэйшы час нам ўсё ж такі варта чакаць іншую буйную партыю, тым больш, што аб гэтым неаднаразова ўжо заяўлялася ў СМІ. Ну і, канешне, я вельмі рады і віншую 2 спадароў, якія былі вызваленыя, таму што, я думаю, так я крыху са сваёй колокольни погляжу, так, что як былы палітвязень, что тое, что гэтыя люди поедуць у Ватыкан і там раскажуць пра бесчалавечныя умовы ўтрымання ў беларускіх турмах, это вельмі добра для прамоушана пытання правоў чалавека ў Беларусі.
каб свет ведаў, каб свет не падманваўся наконт беларускай дыктатуры. І Мікола, вам тут вельмі шмат прыватных пытанняў задаюць, будзе час, я можа агучу іх у эфіры, але от пытанне вам такое, чаму не адбываецца анансаваны візіт прадстаўніка Трампа Коула ў Беларусь, пра што не могуць дамовіцца, як вы мяркуеце? Гэта ўжо пытанне па-за межамі маёй кампетэнцыі. Іхні расклад мне, на жаль, яны мне свой расклад падарожжаў не паведамляюць. Прабачце. Аліса, як вы ацэньваеце, якім можа быць эканамічны эфект ад адкрыцця двух дадатковых пунктаў беларуска-польскай мяжы? Вот я чытала, што недаўнім часам, калі былі праблемы з межамі, то, напрыклад, у Беластоку практычна не працаваў рынок, бо вялікая частка людзей, якая рэгулярна ездзіла, просто не мела такой магчымасці. Гэта больш дробны ўзровень такі, але калі казаць і на дробным, і на такім макраўзроўні. Як бы вы оценили эффект? Тут, понимаете, ситуация в чем? Даже если будут открыты границы, все равно санкции не сняты с многих товаров. Да? Конечно, в первую очередь открытые границы будут влиять на экономику в таком микроэффекте, да, будут иметь микроэффект непосредственно на людей, которые ездят за границу, которые закупают товары, но это все речь о маленьких совершенно объемах, потому что все-таки основная торговля, которая велась с Польшей, она была приостановлена не потому, что были закрыты границы, а потому что были введены санкции. Тут еще имеет место быть важный, скажем так, политический фактор. Это все-таки транзит китайских товаров через Беларусь в Европейский Союз. И для Лукашенко очень важно, чтобы польско-белорусская граница, да, и пункты пропуска оставались открытыми. И чем больше их будет открытыми, тем больше у него будет, скажем так, возможности, с одной стороны, и вести контрабанду, и подсанкционные товары, и с другой стороны, он будет иметь все-таки вот эту связь с Китаем, которая завязано в том числе на транзит китайских товаров через Беларусь. Хоть это и небольшие объемы, но это очень важно, особенно в нынешней ситуации, когда Лукашенко пытается взять кредиты у Китая, организовывать и привлекать китайские инвестиции в различные проекты внутри Беларуси, потому что у него нет другого источника финансирования различных проектов. Поэтому это очень важно еще с политической точки зрения. Что касается экономически, экономика закончилась с Литвой и Польшей еще в 2022 году, да, окончательно, там с 2020 года были введены санкции, и после полномасштабного вторжения России в Украину, то есть санкции вводились, и это никак не повлияет, будут открыты границы или не будут открыты границы. Ну и, конечно, тут нужно отметить, что для белорусов тоже очень важно, что открыты будут границы, так как все-таки санкции действуют не в отношении всех товаров. У нас остается гражданский импорт, который мы завозим из Польши. Это предметы бытовой химии, да, различные лекарства и так далее, которые будут все-таки попадать в Беларусь беспрепятственно, да, и с меньшими издержками ввиду того, что будут открыты границы. Аналітыкі гавораць пра пэўную разрадку палітычнай напружанасці вакол Беларусі, і гэта толькі першыя крокі, вось гэта і зараз адкрытыя межы. Што можа быць далей? Чаго дамагаецца афіцыйны Менск? Што ён можа за гэта прапанаваць, заплаціць? Аліса, як вы мяркуеце? Но в первую очередь у Лукашенко интерес – это колейное удобрение, да, чтобы открыли Клайпедский порт и доступ к нему для того, чтобы транспортировать колейные удобрения. Второе – это, естественно, Минск и Лукашенко добиваются того, чтобы в большую сделку был включен Европейский Союз. Потому что одно дело, когда с тебя снимает санкции Америка, да, это может повлиять, допустим, на финансовый сектор, но другое дело, когда у тебя введены санкции Европейским Союзом на торговлю твоими товарами на самом маржинальном рынке, которым является как раз-таки Европейский Союз. И мне кажется, для Лукашенко и для Минска очень важно включить Европейский Союз в эти переговоры и добиться хотя бы частичной отмены санкций, чтобы переориентировать
свою торговлю внешнюю на западные рынки, потому что основной рынок России, да, сейчас сжимается, сокращается российская экономика, она сжимается, охлаждается, да, после больших вливаний государственных денег, и возможности на российском рынке существенно сокращаются, что очень сильно влияет на тенденцию и роста ВВП, да, на темпы роста ВВП, и на то, какие товары востребованы на территории Российской Федерации, то есть это в основном товары, которые производятся для ВПК, а гражданский импорт очень сильно проседает. И поэтому на сегодняшний день вопрос снятия санкций для Лукашенко – это вопрос, ну, фактически жизни и смерти, да, его режима, потому что ему нужно диверсифицировать внешние рынки. Дзякуй вялікі. Мы ў жывым эфіры з прадстаўніцай аб'яднанага пераходнага кабінету Алісай Рыжычэнка і былым палітвязням Мікалаем Дзядком. І мы пераходзім да найбольш важнай на гэтым тыдні тэмы палітвязняў. Амерыканскі кангрэсмен, дэмакрат Стыў Коэн даслаў па-беларуску ліст палізняволенай Марыі Калеснікавай. У лісце ён запэўніваў яе, што яе сябры па ўсім свеце не забыліся на яе і іншых палітвязняў. Стыў Коэн быў сярод 4 аўтараў ліста дзяржсакратару ЗША Марка Рубіа, у якім кангрэсмены заклікалі ў перамовах Злучаных Штатаў з Лукашэнкам да асцярожнасці, каб які хаця б прагрэс у вызваленні палітычных зняволеных не быў падарваны захаваннем практыкі адвольных затрыманняў. І Лукашенко на гэтым тыдні заявіў, што найхутчэй перамовы з амерыканцамі адбудуцца ў снежні. Чакалася, што на гэтым тыдні ўжо ў Менск прыедзе спецыяльны пасланнік ЗША ў справах Беларусі Джон Кол. Гэтага не адбылося. Я недавно гутарыла з было палізняволенай Ларысай Шчараковай. Яна расказвала, што калі ў чэрвені вызвалілі частку палітвязняў, все палізняволеныя сядзелі за кратамі і чакалі, калі будуць наступныя. Напэўна, вось гэтыя тыдні, калі чакаецца вызвалення чарговай групы палітзняволеных, вот все тыя, хто за кратамі чакаюць, і все яны чакаюць, чакаюць, ну, не ведаюць, што адбываецца насамрэч, мы не ведаем. Мікола, ну, вы казалі, што вы не можете ведаць, чаму зацягваецца працэс вызвалення палітвязняў, але тым не менш, ваша ацэнка таго, што цяпер адбываецца? Моя ацэнка, я, па-першае, згодны са спадарняй Алісай, што сапраўды у Лукашэнкі зараз мусіць задача номер 1 – гэта знізіць залежнасць ад Расіі. Залежнасць гэта для яго крытычная, і адна з прычын, чаму ён сапраўды у ўсіх з гэтых сваіх адвечных гульнях між Заходам і Усходам все ж такі ў крытычнай сітуацыі заўсёды больш прымае бок Пуціна і Расіі. Яна палягае ў тым, што ён насамрэч баіцца Пуціна нашмат больш, чым ён баіцца Трампа, Урсулы фон дер Ляйен і Макрона разам узятых. Таму, канешне, ён вымушаны следаваць ягонаму фарватару, ягонай палітыцы. І гэта ён цудоўна разумее, якая это пастка, як цяжка з яе будзе выходзіць, і ён карыстаецца сама малейшай мажлівасці знізіць залежнасць ад Расіі, перш за ўсё эканамічную, таму што ён як прыхільнік рэал-палітык, ён разумее, што хто аплочвае, той і карыстаецца, так, паслугамі. Вось, і ён таму і імкнецца найперш знізіць эканамічную залежнасць, і на гэтым, на ягоным жаданні пазбегнуць, паменшыць уплыв санкцый, пазбегнуць гэтага ўплыва, я думаю, і мусіць іграць дэмакратычная супольнасць, бо гэта для нас шанец. Ён, граючыся ў гэтай гульні, цалкам можа рабіць нейкія саступкі Захаду. А адна з тых немногіх рэчаў, якія ён можа саступіць, гэта вызваленне закладнікаў. І таму мне, канешне, я вельмі парадаваўся гэтаму лісту Коэна наконт Марыі Калеснікавай, таму што гэта кажа тым, што ўсё ж такі ЗША пра беларускае пытанне памятае. Часам у дэмакратычным асяроддзі можна пачуць такія галасы, што вось, там амерыканцы здрадзілі, ім там напляваць і на Украіну, і на ўсё. Ну, я, ведаеце, заўсёды стараюся глядзець вачыма тых самых амерыканцаў. Глядзіце, яны знаходзяцца ў іншай частцы кантынента. Фактычна мы для іх гэта, ну, не то што правінцыя, но это амаль што як і іншая планета, нейкая там маленечкая, малюпасенькая Беларусь, якой немаведама там нейкі адмарожаны дыктатар з фільма з этим Сашай Бароном Коэнам, да, дыктатар такога кшталту, катуе і забівае сваіх людзей. Ну і што? А як гэта, ну, прост сітуацыя ў Беларусі ўплывае на амерыканца простага? Ды ніяк. І чаму яны абавязаныя турбавацца за нашыя пытанні больш, чым за свае ўласныя?
При том, что не забывайте, что у их под боком Венесуэла, где весь час страшенные порушения прав человека отбываются, у их под боком Куба, у их под боком, то бок Латинская и Паўднёвая Америка, где в пытаннях национальной безопасности США и правов человека творится такая дичь, что насамрэч мы мусім радавацца, што яны ўвогуле пра нас памятаюць, бо мы для іх Беларусь вельмі далёкая, незразумелая правінцыя, маленькая краіна, якая наўпрост ніяк не ўплывае на ЗША, на жыццё звычайнага выбаршчыка ў ЗША. Вось, таму я думаю, трэба такія крокі вітаць, трэба это таксама вялікая праца, я лічу, беларускай дэмакратычнай супольнасці, у тым ліку офіса Святланы Ціханаўскай, тое, што замежныя палітыкі пра нас памятаюць і робяць такія хай сімвалічныя жэсты. Зразумела, што гэты ліст не дойдзе да Марыі Калесніка, ён захрасне, нават не дойдзе да турэмнай цэнзуры, ён захрасне яшчэ на ўзроўні беларускай мяжы, недзе ў КДБ адразу патрапіць яе. Тым не менш, такія сімвалічныя крокі, гэта важна. Я магу па сабе сказаць, што гэта было супер значна ведаць і памятаць, што цябе падтрымліваюць людзі высокага сацыяльнага рангу, што не толькі твае сябры, не толькі твае паплечнікі цябе памятаюць, а нават сільныя міра сего, як бы гэта не гучала, бо ад іх шмат што залежыць. І гэта натхняе сілу і дапамагае бачыць сваю барацьбу ў гістарычнай, у цывілізацыйнай перспектыве, а не толькі як сваё уласнае змаганне з несправядлівасцю. Мікола, да вас пытанне прыйшло ад аўдыторыі. Што былыя палітзняволеныя могуць зрабіць для тых, хто ўсё яшчэ за кратамі, як бы вы адказалі? Ствараць структуры салідарнасці, калі дазваляе мажлівасць падтрымліваць матэрыяльна структуры салідарнасці, тыя, якія ўжо існуюць, там это Байсол той жа у першую чаргу, і многія іншыя, ёсць ініцыятыва вольная, такая ёсць у Вільні, і ініцыятыў больш чым дастаткова. І фіксаваць свой досвед адаптацыі на свабодзе, каб гэты досвед у будучыні перадаць людзям, якія вызваляцца. Бо людзі выходзяць, на жаль, траўмаваныя сістэмай, траўмаваныя катаваннямі і паразай 20-го года. Многія дагэтуль гэта вельмі моцна перажываюць, і не ўсім і не адразу і не хутка атрымоўваецца інтэгравацца ў вольнае грамадства, дзе ўжо за гэтыя 5 ці 6 нават для кагосьці год змяніліся і культурныя нормы, змяніліся тэхналогіі, змяніліся сацыяльныя нормы. Все гэта трэба падлавіць, уцяміць, зразумець, успрыняць, каб працэс адаптацыі не скаціўся у злоўжыванне алкаголем ці наркотыкамі, такое, на жаль, таксама бывае, альбо ў моцную дэпрэсію, што таксама назіраецца у палітвязняў, і не толькі ў палітычных вязняў, якія вызваліліся. Проста памятаць, што людзі выходзяць траўмаваныя, і атачаць іх клопатам, падтрымкай і взрошчваць у іх нанова гэтую самастойнасць, каб яны адаптаваліся і малі нармальна, годна жыць у вольным свеце. Дзякуй вялікі. Я прапаную зараз пагаварыць пра чарговы раунд барацьбы з так званымі дармаедамі. У Беларусі змянілі парадак разліку за жыллёва-камунальныя паслугі для незанятых у эканоміцы грамадзян, якіх у прапагандзе называюць дармаедамі. Многія беларусы атрымалі квітанцыі за кастрычнік 2025 года з значна большымі сумамі. І дагэтуль, калі чалавек не заняты ў эканоміцы, ён быў зарэгістраваны ў сваёй кватэры, жыў там не адзін, то павышаліся тарыфы, датычныя толькі ягонай долі у агульным аб'ёме паслугаў. А з 1 кастрычніка, калі ўласнік жылля уключаны ў спіс незанятых у эканоміцы, то все астатнія жыхары кватэры плацяць паводле павышаных тарыфаў. Нават тых, хто афіцыйна працуе, плацяць падаткі. Аліса, ці новы гэты раунд барацьбы з так званымі дармаедамі прынясе ўладам эканамічныя дывідэнды? Ці гэта выглядае больш як нейкая маральная акцыя? Ну, экономичные дивиденды, конечно, принесет, потому что мы видим, насколько суммы больше, у некоторых в 5 раз стали больше, да, жировки по суммам. Тут же вопрос в другом. Во-первых, чиновники, да, белорусские власти заведомо навязывают вот это понятие незанятых в экономике людей, которое в априори неверно. В Беларуси нет людей, которые не заняты в экономике. Даже если вы не работаете, не платите подоходный налог, вы идете в магазин, покупаете любые товары, в которых уже включен НДС, то есть вы платите налог.
Государственный бюджет состоит более чем на 80% из налоговых поступлений, то есть из тех денег, которые платят белорусы. То, что чиновники говорят, что государство субсидирует, кто субсидирует? То есть чиновники субсидируют, так это люди платят налоги, и с этих денег субсидируются выплаты. Это раз. Второе, нужно понимать, как работает система тарифов в Беларуси на коммунальные услуги. Если физические лица платят, как утверждают чиновники, с неполную стоимость, да, а с субсидиями, и субсидируются со стороны государства, то, например, юридические лица платят по тройному тарифу. И одно другое замещает. И фактически даже из государственного бюджета нет необходимости выделять средства для того, чтобы вот покрывать ту сумму, которую не доплачивают физлица, как по словам чиновников. Еще один момент. Принесет ли это чиновникам плюс, финансовый? Конечно, принесет, когда у них вопрос в том, что нет денег вообще. Потому что если мы посмотрим на государственный бюджет и на распределение расходов, то мы увидим, что каждый год расходы на ЖКХ уменьшаются. То есть в бюджете нет средств для того, чтобы увеличивать расходы на ЖКХ. При этом нужно делать капитальные ремонты, нужно ремонтировать придворовые территории, нужно обеспечивать всю эту службу теми же коррупционными схемами, на которых они работали десятилетиями, да, когда там перекладывалась плитка по 30 раз, прокладывались трубы неправильно, да, потому что на этом кто-то зарабатывал и так далее. И огромное количество людей, которые задействованы в ЖКХ и которые не приносят никакого эффекта и пользы для белорусских граждан. В связи с этим можно и аргументировать то, почему белорусские власти так против выступают товариществ собственников, потому что в таком случае товарищество собственников и нанятые специально для этого люди жильцами дома будут напрямую заключать контракты с электросетями, с водоканалом, да, и без вот этой вот прокладки фирмы в виде ЖКХ оплачивать тарифы. Ну и еще, конечно, последний момент – это как вообще формируются тарифы, на основании какой формулы, то есть до сих пор нигде это нету в открытых источниках, это абсолютно невозможно понять даже экономистам, как рассчитываются эти тарифы. Ну и, конечно, вопросы к стоимости, потому что у нас монополия в стране, и когда у тебя монополия, ты не можешь выбрать себе другого поставщика, даже если он диктует очень завышенные цены. А, например, как в случае с электроэнергией, которая подорожала более чем на 11% за последний год только, тогда встает вопрос, а зачем мы строили атомную электростанцию? А почему белорусам обещали, что стоимость электроэнергии снизится и так далее? То есть тут можно цепляться и приводить огромное количество аргументов, что повышение тарифов не должно быть. И то, что сейчас власти повышают тарифы для так называемых дармоедов, это первый шаг к тому, что тариф повышен абсолютно для всех белорусов, и как об этом заявили власти, что к 2030 году они планируют перевести тарифы на оплату 100% абсолютно для всех белорусов, и приводя аргумент, что так происходит во всех странах Европы. Ну, только стоит здесь упомянуть, что разница зарплат, даже средняя зарплата в Европе, в любой европейской стране и в Беларуси очень сильно отличается. Поэтому обращение к чиновникам белорусским, пожалуйста, приравняйте сначала хотя бы среднюю зарплату в Беларуси к среднеевропейской зарплате, и только потом говорите о повышении тарифов на коммунальные услуги. И создайте, пожалуйста, общий рынок, где есть конкуренция и где поставщики таких услуг коммунальных, вывоза мусора, поставки электроэнергии и так далее борются за своих потребителей и устанавливают цены на основании спроса, а не так, как это происходит сейчас в Беларуси с государственной монополией. Я нагадаю, што ў 2017 годзе, калі ўлады толькі пачалі змаганне з так званымі дармаедамі, яны спрабавалі ўвесці падатак каля $200 на той момант, гадавы падатак на людзей, не занятых у эканоміцы. Тады па ўсёй краіне пачаліся вялікія пратэсты. У многіх гарадах Беларусі, у малых гарадах людзі выступалі, і ўлады саступілі і адмянілі гэты падатак. Мікола, якраз вот тут прыйшло пытанне, хацела вас задаць. Як вы мяркуеце, ці можа быць паўтор пратэстаў дармаедаў узору 2017 году? Мяркую так, можа. І прычына гэтага не толькі ў росце коштаў на камунальныя тарыфы,
але і у крызісе працоўнай сілы. Мы бачым, што недавно был, я таксама на стрыме прысвячаў гэтаму там крыху часу, што недавно Міністэрства працы выпустила прогноз, ці экономікі, не памятаю дакладна, выпустила прогноз, што ў бліжэйшыя 5 год Беларусі понадобится плюс 500 тысяч людей, занятых у эканомікі. То бок мы не далічыліся да неабходнага ўзроўня чвэрці працоўных рук. Вось гэтыя два фактары, гэта высокія кошты, гэта адсутнасць у людзей працы ў Беларусі, а дзе это людзі? Яны мусяць з'язджаць кудысь, правильно, у Россию ці ў краіны Европы, адрывацца ад сваіх сем'яў, ад сваёй краіны, звычнага месца жыхарства, атрывацца для того, каб зарабіць сабе на жытло, на жыццё. І гэтыя два фактары, яны спалучыўшыся, могуць моцна паспрыяць да сацыяльнага выбуху. Але тут яшчэ можа спрычыніцца фактар абражанай чалавечай годнасці. Тут я хочу словы гаспадарыні Алісы пракаментаваць. У тым плане мне вельмі заўсёды злавала, абурала вось гэтая рыторыка пра дармаедаў, да, тунеядцаў. Вот вы тунеядцы, это відавочна такое заімстваванне з савецкіх часоў. Калі глядзіце, была такая канцэпцыя сацыялістычнай дзяржавы, што вось мы ўсе разам, мы скінулі там капіталістаў, у нас няма па сутнасці начальнікаў такіх адарваных ад народа, все начальнікі у нас народа, і вось мы разам будуем нашу краіну, у нас няма нічога прыватнага, у нас все агульнае, то бок дзяржаўнае. Такім чынам, вось гэты калектывізм скорміўся, а калі ты не хочаш працаваць, калі ты все грамадства працуе, а ты плюеш на калектыў і не хочаш працаваць, а ўсім карыстаешся, то ты тады дармаед. Ну, згадзіцеся, гучыць досыць справядліва, правда? Чаму іншыя мусяць працаваць за цябе? Але у Савецкім Саюзе, прабачце, это, па-першае, грамадства было заідэалагізаванае, дзе рэальна вялікая колькасць людзей верыла ў гэтую ідэалогію. А по-другое, там усё ж такі былі рэальна моцныя сацыяльныя гаранты. То бок жытло хай праз вялікі прамежак часу, праз шмат гадоў людзям выдавалася бясплатна. Путёўкі ў санаторыі выдаваліся бясплатныя. Медыцына была там хоць праблемная, але бясплатная. Адукацыя, хоць сапраўды там 10 вышэйшая адукацыя была бясплатная, хоць і з вялікім адсоткам карупцыі. Гэтак далей. А што, глядзіце, робіць наша дзяржава? Яна той самы ўзровень не прадастаўляе сацыяльных гарантый, што ў Савецкім Саюзе. Аднак рыторыку ўжывае тую самую. І бачыце, усе людзі, яны не могуць не бачыць гэтай суперэчнасці, што вы мне не даеце столькі, каб з мяне драць 3 скуры. Разумееце? То бок, і я вельмі шмат бачу тыктокаў абураных людзей, што іх прыраўнялі да дармаедаў у той час, як чалавек працуе, выхоўвае дзяцей. Зноў жа сказала Аліса, ён аплачвае НДС. То бок, все, што робіцца ў нашай краіне, робіцца за падаткі саміх людзей, так? А іх яшчэ абзываюць дармаедамі. Туды сюды таксама трэба дадаць такі момант, што калі дзяржаўная прапаганда хоча ачарніць нейкага чалавека і пачынае пісаць ягонага характарыстыка, яны адразу пачынаюць з таго, што безработны. А вот в 2020 году безработные. А вот смотрите, сидят одни безработные политвязни. Разумеете, вот эта вот риторика, пробачьте, чмырення чалавека, да, прыніжэння за то, што ён нібыта тунеядзец і дармаед, гэта я лічу важны псіхалагічны фактар, які спрычыняецца да абразы чалавечай годнасці беларусаў. І вось тыя рэчы, якія я пералічыў раней, гэта адсутнасць годных працоўных месцаў, гэта непамерна высокі кошт на жыроўкі, плюс абражаная чалавечая годнасць, калі працоўнага чалавека называюць дармаедам. Так, я лічу ўсё гэта пры спрыяльным сцячэнні зорак, збегу зорак можа прычыніцца да новага сацыяльнага выбуху. Мікола, глядзіце, палітзняволеныя, якія, як вы, былі выкінутыя з краіны без дакументаў, без всяго. Многія гавораць пра тое, што да іх цяпер прыходзяць, да іх сем'яў у Беларусі прыходзяць міліцыянты, каб яны сталі на біржу працы, каб яны пайшлі працаваць, пры тым, што яны вывезеныя, яны ўжо не знаходзяцца ў турме, не знаходзяцца ў Беларусі. Але тым не менш, для сем'яў палітзняволеных гэта можа азначаць, што палітзняволены, які цяпер не ў Беларусі, будзе прызнаны так званым дармаедам, і сям'я будзе плаціць большыя проста камунальныя паслугі, што можа быць вельмі цяжка для сем'яў. Ці вы ведаеце, такія рэчы адбываюцца ўжо сярод тых, у вашым выпадку, ці сярод палітвязняў, якія, як вы, былі выкінутыя з краіны? Не, в маім выпадку такога не было. Мне толькі праз 2 дні позвонили, патэлефанавалі маёй жонцы, спыталіся з руса мясцовага, спыталіся, дзе я і чаму я не прыйшоў адзначыцца пасля вызвалення. Ну, то бок, такі абсурд. Ну, на жаль, так, наша бюрократычная сістэма
не то что бесчеловечная, она просто настолько уже закорела в своей тупости, в своей бессэнсоўнасці, что в принципе то, что вы сказали, меня нават не моцна здзіўляе. Мікола, мы абмяркоўваем асноўныя падзеі тыдня, але тут вельмі шмат каментароў да нас прыходзяць датычна вас. Я чытаю вашы сацыяльныя сеткі і ведаю, што некалькі тыдняў таму вы зрабілі допіс пра нейкі эпізод у вашым жыцці, які быў вельмі давно, пра вашы адносіны з адной дзяўчынай, які вы не згадваеце як нешта добрае і шкадуеце, што такім чынам адбылося. Даволі шмат тут пытанняў задаецца. У вас ёсць магчымасць у жывым эфіры адказаць людзям, якія вас, можа, патлумачце, у чым сутнасць таго, у чым вас публічна спрабуюць у сацыяльных сетках абвінаваціць, якая тут ваша віна, што вы думаеце, якім чынам гэта, што было тады і якім чынам вы цяпер адчуваеце, што вы думаеце пра тое, што адбылося ў минулым? Все, что я хотел сказать, главное, я сказал уже на своем посте у Фейсбуку. Так, сапраўды, у мяне былі адносіны 8 гадоў таму з дзяўчынай нашмат маладзейшай за мяне. І зараз гэта все вельмі узмоцнена разганяецца ў сацыяльных сетках. Яна напісала шмат пастоў аб тым, які я кепскі, як я кепска з ёй абыходжуся. Ведаеце, мне не хацелася пісаць, казаць нешта вельмі шмат у адказ, кідацца ўзаемнымі абвінавачваннямі пра гэтую дзяўчыну, якая зараз, дарэчы, знаходзіцца ў акупаваным Крыме, ехала туды праз Беларусь. Вось. Якая б яна не была, гэта дзяўчына, якую я калісьці кахаў, і я не магу себе дазволіць яе публічна ў чымся абвінавачваць і паліваць брудам. А сказаць штосьці добрае я, на жаль, не магу. Я падазраю, хутчэй за ўсё, што яна стала зброяй у руках спецслужб. Мне вельмі шкада, калі гэта так. Ну, все, что все абвінавачанні, якія высоўвае яна, якія высоўвае там ейная група падтрымкі ў нейкіх страшэнных рэчах, якія я там нібыта з ёй ствараў, здзейсняў, нешта там я прымушаў рабіць, і ўсё астатняе, няхай гэта будзе на іхнім сумленні. У мяне сумленне чыстае, і мне няма чаго саромецца. Дзякуй вялікі за прыватны адказ на прыватныя пытанні, якія я агучыла, паколькі вельмі шмат гэтых пытанняў было ў каментарах. І дзякуй вялікі за ваш удзел у нашай перадачы. Дзякуй вялікі былому палізняволенаму Мікалаю Дзядку і прадстаўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету ў справах эканомікі Алесе Рыжыченка. Дзякуй, што знайшлі час для Радыё Свабода. Дзякуй вам, што паклікалі. І наступны блок нашай праграмы прысвечаны вандроўнаму фестывалю інтэлектуальнай кнігі «Прадмова», які праходзіць у Варшаве з 21 па 24 лістапада. Ён ужо фактычна распачаўся. На 4 пляцоўках адбудуцца прэзентацыі кніг, сустрэчы з беларускімі замежнымі аўтарамі, літаратурныя, гістарычныя, кінадыскусіі, музычныя, тэатральныя імпрэзы, якія дазваляюць пабачыць сучасную Беларусь і беларусаў з розных бакоў. Так анансуюць «Прадмову» арганізатары. І напярэдадні эфіру я пагутарыла з адной з арганізатарак варшаўскай прадмовы, літаратуразнаўцай, перакладчыцай Марынай Казлоўскай. Яна расказала Свабодзе, чаму варта яе наведаць ці паглядзець онлайн. Варта наведаць варшаўскую прадмову, таму што ў Варшаве 4 дні збіраюцца беларусы з розных куткоў свету. Я налічыла, нават сёння спецыяльна палічыла 63 розныя імпрэзы, якія на 3 пляцоўках, на Фоксель 11 і у Інстытуце філасофіі і сацыялогіі Польскай акадэміі навук, гэта Новы свят 72, збяруць беларусаў вакол беларускай культуры. Гасцей нашага фестывалю чакае вельмі эклектычная праграма, што мне ў ёй вельмі падабаецца, што гэта праграма фестывалю інтэлектуальнай кнігі, але там не толькі пра кнігі, там пра беларускі тэатр. У панядзелак у нас будзе 2 тэатральныя паказы ад вольных купалаўцаў, ад тутэйшага тэатра. Гэта пра беларускую музыку, і суботні вечар скончыцца такім невялікім канцэртам Лявона Вольскага. Гэта пра нашу прысутнасць у свеце і наш дыялог з іншымі культурамі. І сёлета на фестываль запрошаная фінская пісьменніца і актывістка Софі Оксанен. Можна ў суботу прыйсці, паслухаць яе размову з Уладзіславам Гарбацкім, задаць пытанні.
што вельмі важна адчуваць сябе часткай вось гэтага свету. Увечары ў суботу адбудзецца размова вялікая з Сашам Філіпенкам, і адпаведна таксама можна прыйсці, калі у вас ёсць пытанні да ягоных тэкстаў, гэтае пытанне агучыць. Будзе вельмі многа хорошых, класных блокаў тэматычных. Адзін з іх, з гэтага пачынаецца субота, гэта такі, я б яго назвала фальклорным блокам, бо гэта будзе размова вакол кнігі пра спевы старавераў, пра культуру старавераў. Я пра гэта вельмі мала чаго ведаю, вельмі чакаю гэтай размовы ад Вольгі Барышнікавай. Гэта будзе прэзентацыя кнігі Вольгі Лабачэўскай пра жаночыя рытуальныя практыкі. Пасля можна будзе паспяваць Сержуком Доўгушавым, то бок гэта такі адзін важны блок. Другі важны блок – гэта блок гістарычны, і можна папрысутнічаць і на прэзентацыях кніг пра гісторыю і на дыскусіі пра станаўленне нацыі ў Еўропе і пра тое, чым мы там адметныя, і на размове пра тое, як сёння ў 21 стагоддзі, калі ніхто не чытае, напісаць якасную нон-фікшн гістарычную кніжку, каб прыцягнуць да гісторыі увагу. А ў нядзелю можна зазірнуць у будучыню, бо там будзе цэлы блок такой фантастычнай літаратуры і прэзентацыя Дзюны Герберта і размова пра беларускі кіберпанк. Карацей, мне здаецца, што кожны знойдзе вось за гэтыя 4 дні нешта і сур'ёзнае, і забаўляльнае, бо будзе размова пра беларускі комікс, дапусцім, і таксама можна да гэтага далучыцца і паспяваць, і падумаць, і пасумаваць, і паразважаць, дзе мы сёння ў Еўропе, што мы можам Еўропе даць, і дзе мы увогуле, якія мы. Карацей, мне здаецца, гэта будзе вельмі цікавая падзея, кніжак прыкупіць, бо будзе больш за 10 выдавецтваў. Карацей, прыходзьце, мы будзем вельмі радыя. А для тых, хто не ў Варшаве, некаторыя імпрэзы, прадмовы можна будзе глядзець онлайн, а пазней поўнае відэо мае з'явіцца на сайце прадмовы. На гэтым я, Ганна Соусь, развітваюся з вамі. Заставайцеся ў бяспецы і са свабодай.